Некалі гэта быў дзіцячы дом, потым школа-інтэрнат. Цяпер адна з лідыруючых навучальных устаноў раёна. Сёння ў маларэцкай школе нумар 2 643 вучня, багатая матэрыяльна-тэхнічная база, а зараз і новая спартыўная зала. Яго рэканструкцыя вялася з красавіка. І вось напярэдадні такой сімвалічнай даты, 7 лістапада, школа атрымала свой доўгачаканы падарунак. Сказать, что проведена реконструкция, это мало. Она полностью видоизменился спортивный зал, созданы все условия для занятия спортом, для физкультуры. Есть комнаты для тренеров, есть комнаты для раздевалки для детей, для технического персонала. Зал спортивный должен быть заполнен с утра до ночи, потому что вложены огромные бюджетные деньги. И, конечно, надо, чтобы тут были не только школьники, но и выпускники, и все, любые желающие жители нашего города Маларита. На абнаўленне спартыўнай залы было выдаткавана каля 600 000 рублёў бюджэтных сродкаў. Да гэтага была праведзена рэканструкцыя харч-блока. Сёння сталовая адпавядае ўсім сучасным патрабаванням. Увогуле школа доўга была ў працэсе мадэрнізацыі, таму зараз стан навучальнай установы цалкам выдатны. Это учреждение образования мы приводили в такое состояние, как оно сегодня, в 4 очереди. И этот ремонт длился постепенно. Основное здание мы построили в 2010 году. В 2016 году у нас шла реконструкция пищеблока. И вот в 2018 году, в канун такого праздника государственного, у нас состоялось открытие спортивного зала. На ўрачыстым адкрыцці новай спартыўнай залы вучні маларэцкай школы гасцям з абласнога цэнтра падарылі свае творчыя нумары. Пасля прадстаўнікі ўлады разам з кіраўніцтвам навучальнай установы наведалі абноўленыя вучэбныя кабінеты, а малодшыя школьнікі сталі першымі, хто паўдзельнічаў у спартыўных баталіях у новай зале. Мне очень понравилось, что нам открыли зал, это было классно, что мы так вошли и сразу ахнули, что все увидели это. Ну и классно получилось. Мы сейчас играем в эстафету. Я ждал, когда откроется новый зал, и я очень доволен. Когда настанет зима, мы все тут будем заниматься. Абноўленая спартыўная зала, харч-блок, вучэбныя класы і не толькі. Частка таго, што стварае утульнасць у другой маларэцкай школе. Бо, як кажуць самі вучні, гэта не проста школа, гэта другі дом. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».